Вас вітає інформаційна служба телеканала МКТБ. Я Леся Ушакова. Ефірний час місцевий і головне сьогодні. У центрі уваги життя молоді. Делегат 6-го Усебеларускага народного сходу Людмила Кахановская зустрілася со своїми колегами-педагогами района. Зробім наше жыллё бяспечным. У районе проходит заключный этап республиканской акции «Бяспека ў кожны дом». На арэне Маладзечнага лядовага палаца сустрэліся хакейныя каманды «Дынамо Маладзечная» і «Шахтёр Солігорск». У цэнтры ўвагі жыццё моладзі. Дэлегат 6-го Усебеларускага народнага сходу Людмила Кахановская, старшыня Маладзечнай раённай арганізацыі Беларускага прафсаюза работнікаў адукацыі і навукі сустрэлася са сваімі маладымі калегамі, педагогамі раёна, якія пытанні хвалююць учарашніх студэнтаў і маладыя сем'і у рэпартажы нашага корэспандэнта. Вучні 7-й гімназіі аздобілі мерапрыемства канцэртнымі нумарамі і нібы эстафетную палачку стараліся перадаць узнёслы настрой гасцям. На пачатку Людмила Кахановская, удзельніца 6-го Усебеларускага народнага сходу, распавяла прысутным пра тую стваральную атмасферу, якая аб'ядноўвала ўсіх дэлегатаў падчас работы форуму і, зразумела, не магла не спыніцца на тых асноўных палажэннях рэзалюцыі, якія ў першую чаргу тычацца сацыяльнай сферы. На сустрэчу ў 7-ю гімназію былі запрошаны педагогі раёна ва ўзросце да 35 год. Хтосьці з іх толькі-толькі робіць самастойныя крокі ў прафесію, а нехта ўжо мае і колькі год сямейнага стажу. Адны пасля вучобы вярнуліся на сваю малую радзіму, іншыя менавіта ў Маладзечанскім рэгіёне атрымалі сваё першае месца работы. Што хвалюе моладзь у першую чаргу, дык гэта магчымасць замець уласны дах над галавой, таму што, як напаўжартам напаўсур'ёз заўважыў адзін з педагогаў, зарплаты настаўніка хопіць на пэўныя надзённыя патрэбы і адпачынак. А вось каб стаць гаспадаром сваёй кватэры ці дома, тут без канкрэтнай падтрымкі дзяржавы абысціся немагчыма. Хотелось бы иметь льготы на строительство жилья, ну и также, чтобы статус молодого специалиста, возможно, продлили до 3 лет и поддерживали его. Хочу сказать, что лично в моем случае при поддержке профсоюза работников образования и науки и управления по образованию Маладзечнского районного исполнительного комитета был решен жилищный вопрос, и мне, как молодой семье, молодому специалисту, было предоставлено арендное жилье. Так как еще я являюсь координатором молодежного парламента города Маладечна при Маладечнском районном совете депутатов, молодежь сейчас волнует также вопрос самореализации и досуга в свое свободное время, как они могут себя занять, как могут реализовать и сделать наш город еще лучше. То, что волнует нынешнюю молодежь, это жилье и зарплата, естественно. Вот, поэтому, соответственно, хоть я и читал про эту резолюцию, я слышал, что собираются давать льготные кредиты молодым специалистам на постройку жилья или на съем жилья, ну, то есть для того, чтобы, соответственно, было где жить, как молодому, да, вот, и я хочу в нашем районе тоже проводить работу с новым поколением педагогов для того, чтобы до них донести то, что самое важное 2 вопроса по поводу жилья и по поводу оплаты их труда, они будут решаться, соответственно, по мере поступления, скажем так. Вот. Но есть еще, соответственно, другие вопросы, которые мы будем тоже выносить в нашем совете. Это организация досуга молодых, соответственно, и поддержка их общих интересов. Таксама на сустрэчы абнавілі і маладзёжны савет пры Маладзечанскім райкаме прафсаюза работнікаў адукацыі і навукі. Кожны з педагогаў можа ўнесці свае прапановы наконт таго, як вольны час настаўнікаў зрабіць больш разнастайным і цікавым. Туры выхаднога дня, велапаход па знакавых мясцінах края, 1-2-дзённы адпачынак у санаторыях – гэта няпоўны спіс ініцыятыў ад настаўніцкай моладзі. Дапаўняць яго, між іншым, магчыма на працягу ўсяго календарнага года у суполцы месенджера Viber. Алла Маркелова, Алексей Андреевский, МКТВ. Яшчэ одну партыю вакцыны супраць каронавіруса атрымала наша краіна, на гэты раз з Кітая. На бязвыплатнай аснове кітайскі бок выдзеліў Беларусі 100 000 доз вакцыны вытворчасці кампаніі Sinopharm. Гэты прэпарат з'яўляецца першым адобраным у Кітаі для выхаду на рынок і актыўна ўжываецца ўнутры краіны, паведамляе Белта. Нагадаем, масавую вакцынацыю насельніцтва супраць каронавіруса плануюць пачаць у Беларусі ў красавіку. Што тычыцца сезоннай эпідэміі грыпу, то пакуль у Мінскай вобласці яна не назіраецца. За апошнія гады ў сталічным рэгіёне адзначаецца тэндэнцыя да зніжэння захворвання на грып.
Калі ў 2005 годзе было вакцынавана крыху больш за 6% насельніцтва вобласці, то ў 2020 больш за 40%, а захворваемасць знізілася да 2,5 выпадкаў на 100 тысяч чалавек. І яшчэ раз пра бяспеку, толькі ўжо фінансавую. Ва ўстановы банкаў і праваахоўныя органы пастаянна паступаюць шматлікія званкі ад грамадзян з інфармацыяй пра тое, што кліенты становяцца ахвярамі махляроў. Спектр дзеянняў па плацежных картках даволі шырокі, і лжэбанкіры штораз прыдумваюць усё новыя схемы і псіхалагічныя моманты, каб завалодаць грашыма даверлівых грамадзян. Што патрэбна ведаць, каб не трапіць на кручок махлярам і не застацца без уласных фінансаў, распавяла на пасяджэнні ідэалагічнага актыву раёна намеснік дырэктара філіяла Цэнтра банкаўскіх паслуг нумар 601 Беларусьбанка Святлана Ермаченко. Требование, с которым вы знакомитесь при получении платежной карточки, с которым, наверное, потом постепенно проходит время, мы забываем о том, что вы даете согласие на то, что передавать ваши персональные данные ни в коем случае нельзя. Это касается как сторонних лиц, так и ваших родственников, и особенно это детей, подростков, которые, часто, наверное, они больше используют сеть интернет для каких-то покупок. В случае, если все же каким-то образом злоумышленнику стали доступны ваши персональные данные, необходимо в первую очередь позвонить, обратиться в контакт-центр нашего банка, либо другого банка, если вы являетесь держателем платежной карты, по короткому номеру и заблокировать вашу карту. Таксама супрацоўнікі банка рэкамендуюць сваім кліентам у абавязковым парадку падключыць СМС-інфармаванне аб расходных аперацыях і такім чынам у рэжыме рэальнага часу валодаць усёй неабходнай інфармацыяй. Убачыўшы падазроную аперацыю, можна ў любы момант заблакаваць доступ да рахунка. Таксама спецыялісты банкаўскіх устаноў не тэлефануюць кліентам з прапановамі устанавіць прыкладанні, а для правядзення дзеянняў запрашаюць непасрэдна наведаць той банк, кліентам якога чалавек з'яўляецца. Год лясных культур абвясціла Міністэрства лясной гаспадаркі Беларусі. Асобую ўвагу нададуць узнаўленню лясоў. Так, у Мінскай вобласці вясной плануюць высадзіць каля 25 мільёнаў дрэў. Для пасадкі адведзена каля 5 тысяч гектараў, дзе будуць высаджаны ў асноўным елкі і сосны. Усяго ў рэспубліцы на дадзены момант налічваецца 78 пастаянных лясных гадавальнікаў, у якіх у 2020 годзе вырашчана амаль 375 мільёнаў стандартных сеянцаў і сажанцаў. Адна з тэндэнцый апошніх гадоў – нарошчванне аб'ёмаў вытворчасці пасадкавага матэрыялу з закрытай каранёвай сістэмай. Такія сажанцы адрозніваюцца высокай пражывальнасцю, устойлівасцю да розных хвароб і шкоднікаў, адносна непераборлівасцю да умоў надвор'я, а значыць пасадку леса можна праводзіць на працягу больш доўгага перыяду. Мілагучнае, звонкае, спеўнае слова. 21 лютага ў свеце адзначаецца Міжнародны дзень роднай мовы. Сёння мова з'яўляецца самым моцным інструментам захавання і развіцця матэрыяльнай і духоўнай спадчыны. Паводле ацэнак ЮНЕСКО, палова з прыкладна 6 тысяч моў свету могуць у бліжэйшы час страціць апошніх носьбітаў. Кожныя 2 тыдні ў свеце знікае адна мова, забіраючы з сабой культурнае і інтэлектуальнае багацце. Некалькі сотняў моў ужо прызнаны знікаючымі. Прычына выцяснення больш магутнымі. На сённяшні дзень у Еўропе функцыянуюць 220 літаратурных моў. І толькі 10% прызнаны дзяржаўнымі. Сярод іх беларуская. Навукоўцы мяркуюць, што беларуска-літаратурная мова экспрэсіўна афарбавана больш за рускую. Яна валодае большай колькасцю словаўтваральных сродкаў. Гэта значыць аналітычнасць. Па дадзеных перапісу насельніцтва 2019 года беларускую мову назвалі роднай 61% жыхароў краіны. Доля тых, хто карыстаецца мовай коласа і купалы пры зносінах дома, нашмат меншая. Паводле сацыялагічнага даследавання толькі 28,5% беларусаў выкарыстоўваюць родную мову ў якасці сродку зносін. Дзень роднай мовы асаблівы для кожнай нацыі. Зараз мова гэта не проста сродак камунікацыі, успрымання і мыслення, а таксама сувязь пакаленняў, што злучае мінулае і сучаснае. Жывое, мілагучнае, песеннае і паэтычнае. Такое яно – хараство роднага слова. Мова моя, шум гаёна прадвесні, стан, дзе вочы бяроз, звонкі спеў салаўя і матуліны шчырыя песні. Мова моя, гэта солах заранкі, незабудак блакіт,
перазвон ручая, і над стрэхамі шапка буслянкі, мова моя. Маючы адметнасці ад іншых славянскіх моў, беларуская мова здолела акумуляваць у сабе шматвяковы вопыт нашага народа, асаблівасці яго мыслення і псіхікі, маральна-этычныя і эстэтычныя нормы. Гэтыя адметнасці вызначаюць унікальнасць нашай мовы, якая праяўляецца ў фанетычных, арфаграфічных асаблівасцях, а таксама ў беларускай мове ёсць шмат лексічных адзінак, якія не маюць прамых адпаведнікаў. Унікальнасць і непаўторнасць беларускай мовы складаюць і фразеалагізмы, сапраўдныя дыяменты, без асваення якіх немагчыма спазнаць прыроду і характар беларускай мовы. Лёд і полымя. Менавіта так можна ахарактарызаваць хакейны матч, які адбыўся ў суботу 20 лютага. На арэне Маладзечанскага лядовага палаца сустрэліся Дынамо Маладзечна і Шахцёр Салігорск. Падрабязнасці ў наступным матэрыяле. Матч прайшоў у рамках экстралігі чэмпіяната Беларусі. Маладзечанцы закінулі раней. Вызначыўся Александр Сувораў. У першым перыядзе шайба паляцела ў вароты суперніка на 8 хвіліне і 35 секундзе. А вось на 17 хвіліне ініцыятыву ўзялі ў свае рукі госці. Забітым голам до конца перыяду лік быў зраўняны. Интересная игра такая. С Маладечной всегда игры очень интересные. Сильный соперник, хороший. Упорная борьба. Нам нужны только 3 очка. Нам нужна победа в основное время. Другой результат нас не устраивает. А потому что у нас осталось 2 игры. Если мы хоть одно очко теряем, то у нас шансы на первое место теряются. На трыбунах аматары хакея. Падтрымаць зуброў прыйшлі як гаражане, так і прадстаўнікі фанацкага сектару. Апошніх больш за паўсотню. Дарэчы, гэты матч стаў першым для маладзечанскага моладзевага грамадскага аб'яднання Ліга сяброў, якое было спецыяльна створана для падтрымкі бела-сініх. На домашних играх нашей хоккейной команды «Динамо Молодечно» всегда будет присутствовать наша организация, поддерживать ее непосредственно на игре. Победы, поражения. Мы никогда не расстраиваемся, мы никогда не вешаем нос, потому что наши ребята самые лучшие. Надеемся, что будут оценивать наше внимание, в том числе будем готовить всякие розыгрыши, культурную программу, чтобы любой, который придет в Ледовый дворец, ощутил себя здесь на большом-большом празднике и спорта, и культуры, и здорового образа жизни. Команду мы поддерживаем каждый раз. Начал я ходить год назад где-то, мне это очень понравилось. И я решил, сделать фан-сектор, который все время будет поддерживать в любой ситуации и в любое время. Мы приходим сюда, чтобы покричать, поддержать команду, потому что мы даже у хоккеистов спрашивали, и они всегда были за то, чтобы мы их поддерживали. Им дается больше энергии. У другім перыядзе Дынамо Маладзечна агульнымі намаганнямі ствараюць некалькі небяспечных момантаў каля варот праціўніка, але на табло гэта ніяк не паўплывала. Пасля сканчэння перыяду лік маладзечанцаў не задаволіў. Нет, счет нас не устраивает. В принципе, содержание игры неплохое, но где-то не хватает нам немного в концовке хорошего завершающего броска. Но впереди еще 20 минут, поэтому я думаю, что мы сможем исправить ситуацию. Победа для спортсмена – это главное, что может быть вообще в спорте. К этому мы и стремимся, в каждом матче побеждать. И помимо этого у нас это добавит нам очков в нашу копилку, поэтому для этого мы здесь, для этого мы сражаемся. С пачаткам трэцяга перыяду хуткасці на лядовай арэне палаца павялічваюцца. Гарнякі закінулі 3 шайбы запар і спакойна давялі справу да ўпэўненай перамогі. Самымі актыўнымі ў складзе гасцей сталі абаронца Багалейша і форварды Рэміза Скрыкуненка. Маладзечанцы зрабілі некалькі адчайных спробаў перавярнуць ход гульні. Эта трибуна нас захватила, эта атмосфера, эта энергетика. Наша команда, когда ты видишь, как они дают полностью себя, стараются порадовать болельщиков и двигаться вперед, несмотря ни на что, это просто не оставляет равнодушным. Мы очень любим хоккей, приходим с дочкой уже 2 года. Не пропускаем ни одной игры, ездим с ребятами на выезды, но это эмоции, это совершенно другая атмосфера, поэтому любите хоккей, приходите, и вы однозначно не останетесь равнодушными и не пожалеете.
1-5 – такі вынік сустрэчы. Для «Шахтёра» перамога над маладзечанцамі шанец на першае месца ў рэгулярным чэмпіянаце. А гэта, у сваю чаргу, магчымасць пачынаць плэй-офф дома ў кожнай серыі. Наступны матч для салігарчан будзе самым важным. У сталіцы яны згуляюць з юнацтвам за першае месца. А маладзечанцы 22 лютага пазмагаюцца за перамогу ў гасцях Гомеля. Гульня для іх стане апошняй за сезон 2020-2021 года. Алесь Ушаков, Алексей Андреевский, МКТБ. На гэтым выпуск завершаны. Наперадзе падрабязны прагноз надвор'я на тыдзень. Нагадаю, інфармацыі на тэлеканале МКТБ стала яшчэ больш. Глядзіце экспрэс-навіны кожны будні дзень у 12 і 15 гадзін. Таксама вы можете сачыць за выпускамі на нашым YouTube-канале, у сацыяльнай сетцы УКонтакце, Аднакласніках і Інстаграм, а таксама у Тэлеграм-канале. А я з вамі развітваюся. Усяго добрага і да сустрэчы.